Першая кніга Параліпаменон, раздзел 16. Дык перанеслі каўчэг Божы і памясцілі яго ў сярэдзіне палаткі, якую расцягнуў для яго Давід, і ўсклалі цэласпаленні і ахвяры прымірэння перад Богам. І калі Давід скончыў складанне цэласпаленняў ды ахвяры прымірэння, дабраславіў ён народ у імя Господа. Затым надзеліў кожнага ізраільца ад мужчыны да жанчыны боханам хлеба і ляпёшкай фінікаў і фігамі. І ён устанавіў перад каўчэгам Господавым паслухачоў з левітаў, каб памяталі аб абавязках перад ім, і славілі і ўсхвалялі Господа Бога Ізраіля, Асафа кіраўніка і намесніка яго Захарыю, далей Егіэля, і Самірамота, і Егіэля, і Матацію, і Еліяба, і Банаю, і Абедедома, і Егіэля для ігры на псалтырыёнах і цытрах, а Асафа каб граў на цымбалах. Банаю ж і Яхазіэля святароў, каб трубілі ў трубы заўсёды перад каўчэгам запавету Божага. У той дзень устанавіў Давід у першы раз, каб хвалілі Господа праз Асафа ды яго братоў. Слаўце Господа, прызывайце яго імя, распавядайце між народамі яго справы, спявайце яму і спявайце псалмы, і распавядайце пра ўсе яго цуды, хваліце яго святое імя. Хай цешыцца сэрца тых, хто шукае Господа. Шукайце Господа і магутнасці яго, аблічча яго шукайце заўсёды. Памятайце пра цуды яго, якія учыніў, аб знаках яго і судах вуснаў яго. Нашчадкі Ізраіля яго паслугачы, сыны Якуба выбраннікі яго. Ён, Господ Бог наш, яго прысуды на ўсёй зямлі. Памятайце пра яго запавет вечна, пра яго слова, якое загадаў на 1000 пакаленняў, пра запавет, які заключыў з Абрагамам, і пра прысягу яго Ізааку, і ўстанавіў яго Якубу як закон, і Ізраілю як вечны запавет, кажучы: «Табе дам зямлю Ханаана, як долю вашай спадчыны. Каб былі вы яшчэ нямногімі, нямногія і чужыя ў ёй. І пераходзілі вы з пакалення ў пакаленне, ды ад царства да другога народа. І не дазволіў нікому крыўдзіць іх, але за іх караў цароў. Не кранайце маіх намашчэнцаў, ды прарокам маім не рабіце зла. Спявайце Господу ўся зямля, дзень пры дні абвяшчайце яго збаўленне. Распавядайце між паганамі яго славу, ва ўсіх народах яго цуды. Бо Господ магутны і вельмі слаўны, і страшны для ўсіх багоў. Бо ўсе багі паганаў нікчэмныя, Господ жа нябёсы стварыў. Слава і веліч перад абліччам яго, моц і радасць у яго месцы. Аддавайце Господу славу імю яго, ускладайце ахвяру і прыходзьце перад аблічча яго, і ў адзенні святочным пакланіцеся Господу. Хай уздрыгвае перад ім уся зямля, ён бо аснаваў свет непарушны. Хай цешацца нябёсы і радуецца зямля, і хай кажуць усе народы: Господ валадарыць. Хай шуміць мора і ўсё, што яго запаўняе. Хай цешацца палі і ўсё, што на іх існуе. Тады хай перад Господам славяць яго дрэвы лясныя, ён бо прыйшоў судзіць зямлю. Слаўце Господа, бо ён добры, бо вечная яго міласэрнасць. І кажыце: ратуй нас, Божа, збаўца наш, і збяры нас, і вырві ад народаў, каб славілі мы святое імя Тваё, і каб цешыліся песнямі Тваімі. Дабраславёны Господ Бог Ізраіля на векі вечныя. Ды ўвесь народ сказаў: Амін, і слава Господу. Так пакінуў Давід там перад каўчэгам запавету Господа Асафа і братоў яго, каб спаўнялі паслугу пастаянна перад каўчэгам па рытуале кожнага дня. Потым Абедедома з 68 яго братамі і Абедедома, сына Ідытуна, Дыгосу паставіў прыдзвернымі. А святара Садока і братоў яго святароў паставіў перад скініяй Господа на ўзгорку, што ў Габаоне, каб ускладалі Господу на ахвярніку цэласпаленні заўсёды, раніцай і вечарам, паводле ўсяго таго, што напісана ў законе Господа, які паручыў Ізраілю.
І з імі былі Гіман і Ідытун і астатнія выбраныя, па імю вызначаныя, каб дзякавалі Господу, бо навек міласэрнасць яго. І з імі Гіман і Ідытун славілі Бога, граючы на трубах і удараючы моцна ў цымбалы і іншыя музычныя інструменты. Сыноў жа Ідытуна паставіў прыдзвернымі. Затым вярнуўся ўвесь народ, кожны ў свой дом, і таксама Давід, каб дабраславіць свой дом.